Другая кніга цароў, раздзел 2. І па тых падзеях раіўся Давід з Господам, кажучы: «Ці маю пайсці ў адзін з гарадоў юдэйскіх?» І Господ яму адказаў: «Ідзі». І Давід запытаўся: «Куды маю ісці?» І Господ адказаў яму: «У Геброн». І пайшоў туды Давід разам з 2 жонкамі сваімі: Ахінаам з Ізрагеля і Абігайль, жонкай Набала з Кармеля. Але павёў ён разам людзей сваіх, якія з ім былі, кожнага з сям'ёй сваёй. І абжыліся яны ў гарадах Геброна. І прыйшлі юдэі і намасцілі там Давіда, каб цараваў ён над домам Юды. І паведамлена было Давіду, што жыхары Явіса ў Галаадзе пахавалі Саула. Дык паслаў Давід вестуноў да жыхароў Явіса ў Галаад, каб сказалі яны ім: «Будзьце дабраславёны Господам, бо аказалі вы гэтую міласэрнасць гаспадару вашаму Саулу і пахавалі яго. І зараз хай Господ таксама акажа вам міласэрнасць і праўду, але і я аддам вам таксама дабром за тое, што вы гэта учынілі. Няхай жа цяпер будуць дужымі рукі вашыя, і вы будзьце адважнымі, бо хаця памёр гаспадар ваш Саул, аднак мяне, дом Юды, намасціў на цара сабе». А Абнер, сын Нера, кіраўнік войска Саула, узяў з Баала сына Саула і прывёў яго ў Маханаім, і паставіў яго царом над Галаадам, і над Асерам, і над Ізрагелем, і над Эфраімам, і над Беньямінам, і над усім Ізраілем. Ізбаал, сын Саула, меў 40 гадоў, калі пачаў цараваць над Ізраілем, і цараваў ён 2 гады, і толькі дом Юды заставаўся з Давідам. І была колькасць дзён, калі заставаўся Давід у Геброне, царуючы над домам Юды, 7,5 гадоў. І Абнер, сын Нера, і паслугачы Ізбаала, сына Саула, з Маханаіма, выйшлі ў Габаон. Таксама Йоаб, сын Саруі, і паслугачы Давіда выйшлі і спаткаліся з імі каля вадаёма Габаонскага. І калі яны сышліся з усёй мясцовасці, адны сталі на адным баку вадаёма, а другія на другім. І сказаў Абнер Йоабу: «Хай юнакі устануць і хай пагуляюць перад намі». І Йоаб адказаў: «Хай устануць». Дык усталі і пайшлі, у ліку 12 беньямінцы з боку Ізбаала, сына Саула, і 12 з юнакоў Давіда. І схапіўшы свайго супраціўніка за галаву, кожны усадзіў меч у бок супраціўніка, і паваліліся разам, і названае было месца тое Хелкат Гацурым, што ў Габаоне. І пачалася ў той дзень вельмі страшная вайна. І Абнер і людзі Ізраіля былі пераможаны ваярамі Давіда. І былі там 3 сыны Саруі: Йоаб, Абісай і Ісаэль. А Асаэль быў вельмі хуткі скараходам, як сарна ў полі. І пагнаўся Асаэль за Абнерам і не зварочваў ані ўправа, ані ўлева, не пакідаючы пераследаваць Абнера. І аглянуўся Абнер назад і спытаўся: «Ці гэта ты, Асаэль?» Ён адказаў: «Я». Дык сказаў яму Абнер: «Павярніся ўправа ці ўлева і схапі аднаго з юнакоў і вазьмі сабе здабычу з яго». Але Асаэль не хацеў адступіцца ад яго. І зноў сказаў Асаэлю Абнер: «Адступіся, бо буду змушаны прыбыць цябе да зямлі, і тады не змагу падняць аблічча свайго перад Йоабам, братам тваім». Той не хацеў слухаць яго і не жадаў адступіцца. Тады Абнер ударыў яго, павярнуўшы дзіду ў жываце, і дзіда прайшла яго наскрозь, і ён памёр там. І ўсе, якія праходзілі праз тое месца, дзе ўпаў Асаэль і памёр, затрымліваліся. А Йоаб і Абісай пераследавалі Абнера, які ўцякаў. Сонца зайшло, і яны прыйшлі да ўзгор'я Ама, што на другім баку Гаяха, пры дарозе ў пустыні Габаонскую. І сабраліся беньямінцы вакол Абнера і, утварыўшы адну дружыну, затрымаліся на вяршыні аднаго ўзгорка. І закрычаў Абнер да Йоаба і сказаў: «Ці ж да вынішэння будзе лютаваць твой меч? Ці ты не ведаеш, што вынікі будуць горкімі? Чаму ты не загадаеш народу, каб ён перастаў пераследаваць братоў сваіх?» Йоаб адказаў: «Хай жыве Бог, каб
ты не казаў інакш, то яшчэ зранку перасталі б людзі пераследаваць кожны брата свайго. І Йоаб затрубіў у трубу, і спынілася ўсё войска, і не пераследавалі болей Ізраіль, і больш ужо не ваявалі. А Абнер і ваяры яго ішлі ўсю тую ноч праз Арабу, і перайшлі Ярдан, і, прайшоўшы ўвесь Бетарон, прыбылі ў Маханаім. А Йоаб, вярнуўшыся з пагоні за Абнерам, сабраў увесь народ, і сярод паслугачоў Давіда не хапала 12 чалавек, акрамя Асаэля. А паслухачы Давіда забілі 360 беньямінцаў і людзей, што былі з Абнерам, якія і памерлі. І ўзялі яны Асаэля і захавалі яго ў магіле бацькі яго, што ў Бэтлехеме. І Йоаб і яго ваяры ішлі ўсю ноч і на самым світанні дашлі да Геброна.